Аўстраліец даслаў мне свой панк-рок на беларускай мове. Хацеў прыхаваць гэтую гісторыю да 1 красавіка, але не стрымаўся і раскажу зараз. Мне напісаў чэл у Інстаграм, прадставіўся Сэмам з аўстралійскага Сіднея. Ён распавёў гісторыю сваёй сям'і. Маўляў, яго дзядуля з Беларусі даўным-даўно эміграваў у Аўстралію. Сям'я заўсёды беражліва ставілася да сваіх каранёў, беларускай мовы і традыцый. І гэта так натхніла ўнука, што калі ён з сябрамі стварыў панк-рок гурт, вырашыў узяць за аснову беларускую тэматыку. Ну і назву Сэм прыдумаў адметную: «Сам насам». Сэм хоча паказаць сваю песню беларускім слухачам і просіцца ў мой плейліст чарта 40. Песня на беларускай мове і спета на здзіўленне добра. Але, шчыра кажучы, я думаю, што гэта нейкае развадзілава. Акаўнт яго паказваць не буду, каб абы чаго не выйшла. Ну і хер ли ён мне на інглішы напісаў, а не по-беларуску. Не ведаю, што з гэтым рабіць. З аднаго боку, гэта вельмі кранальна, а з другога, выглядае як байка. Калі хочаш паслухаць, што ж у гэтага Сэма Сіднея за беларуская песня такая, дай знаць. Збярэцца 100 лайкаў або каментароў, зраблю відос.